Украінскі праект «Хачу жыць» апублікаваў звесткі 596 грамадзянаў Беларусі, якія падпісалі кантракт з расійскім войскам у першым сёлетнім паўгоддзі. Яны выправіліся забіваць украінцаў. Мы ў абсалютна выпадковым парадку абралі 5 прозвішчаў са спісу, каб знайсці ў іх штось агульнае, і запыталі інфармацыю аб'яднання «Белпол». Як выявілася, 3 з 5 гэтых асобаў у Беларусі прыцягвалі да крымінальнай адказнасці. Ёсць у спісе і адносна вядомыя людзі, напрыклад, Сергей Агафонаў. Гэта актор, які здымаўся ў расійскіх серыялах. Яшчэ адзін чалавек са спісу былы студэнт гістфаку БДУ і кіраўнік руху «Антимайдан Мінск» Іван Вус. Ён сын кандыдата на прэзідэнта Беларусі ў 2010-м Дмітрыя Вуса. Раней праект «Хачу жыць» публікаваў спіс з 742 беларусаў, якія ваявалі або працягваюць ваяваць супраць Украіны. Адметная ў гэтай справе пазіцыя рэжыму Лукашэнкі. Нягледзячы на наяўнасць у нашым крымінальным кодексе артыкулу за наймецтва, у Беларусі людзей, якія ваююць за Расею, да адказнасці не прыцягваюць. Станам на гэты красавік было вядома пра самамені 96 грамадзянаў Беларусі, якія загінулі за Расею на вайне супраць Украіны.